Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфире навіны час мясцовы. У студыі Інна Пудакевіч і галоўнае сёння. Дзень вясны і працы. У першамая шматгадовая гісторыя. 1 мая ладзіліся ўрачыстасці, каб затрачаная вясной праца не прайшла дарма. Дысцыпліна і адказнасць на пасяджэнні выканкама разгледжана пытанне выканання дырэктывы нумар 1 у раёне. Зазірнуць за гарызонт вядучы майстар сцэны мінскага абласнога драматычнага тэатра Олег Чэчанеў адзначае 50-гадовы юбілей. Дзень вясны і працы. У 1 мая шматгадовая гісторыя. Некалькі тысячагоддзяў таму яго адзначалі жыхары старажытнай Італіі гонар багіні Маі, заступніцы зямлі і урадлівасці. Дарэчы, менавіта гэта багіня і дала назву апошняга месяца вясны. 1 мая ладзіліся ўрачыстасці, каб затрачаная вясной праца не прайшла дарма. З 18 стагоддзя у католікаў свята прымае рэлігійны характар. Май прысвяцілі Божай маці. Пры камунізме ён стаў днём салідарнасці працоўных. У савецкі час 1 май гэта ўжо дзяржаўнае свята. Сёння ў многіх краінах постсавецкай прасторы статус дзяржаўнасці захаваўся, а назва памянялася. Свята папулярнае ў буйных гарадах. Пасля зімы народ жадае адпачыць і павесяліцца. Вядомая ў гісторыі міжнароднай традыцыі 1 мая. Напрыклад, на Сіцыліі прынята ў першамайскія дні збіраць жоўтыя рамонкі. Па мясцовых павер'ях яны прыносяць шчасце. У Іспаніі 1 мая лічыцца святам закаханых і кветак. У Англіі, Шатландыі і Францыі ладзяцца масавыя гулянні і шэсце. У Англіі дзеці ходзяць па дамах і прадаюць кветкі. Усе сабраныя грошы кідаюць у калодзеж жаданняў або аддаюць у дабрачынныя арганізацыі. У Францыі гэта яшчэ і свята ландышаў, а ў Нідерландах у апошні тыдзень красавіка і першы тыдзень мая праходзіць фестываль тюльпанаў. Дысцыпліна і адказнасць. На пасяджэнні выканкама разгледжана пытанне выканання дырэктывы нумар 1 у Маладзечанскім раёне. Удзел у абмеркаванні прынялі прадстаўнікі міністэрства і абласнога ўпраўлення МНС, дэпутат палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Канановіч. Тэму працягне наш карэспандэнт. Калі мы гаворым пра стварэнне бяспечных умоў для чалавека, то ў першую чаргу узгадваецца работа людзей у пагонах. Дык вось, тыя ж супрацоўнікі аддзела па надзвычайных сітуацыях летась праверылі больш за 13 000 дамоў, правялі інструктажы з грамадзянамі па выкананню правіл пажарнай бяспекі. Асаблівая ўвага сем'ям, дзе выхоўваюцца непаўналетнія дзеці. І работа не была дарэмнай. Колькасць пажараў паменшала, гібелі дзяцей не дапушчана. Свае рэйды сустрэчы з дарослымі школьнікамі арганізоўваюць работнікі газавай службы. Супрацоўнікі дзяржаўтаінспекцыі склалі адміністрацыйныя пратаколы амаль на 18 000 парушальнікаў дарожнага руху і пазбавілі вадзіцельскага пасведчання 318 чалавек. В Маладеченском центре гигиены и эпидемиологии осуществляет мониторинг за своевременным прохождением работника обязательных медицинских осмотров. Данное учреждение направляет предложение руководителям организации об отстранении от работы работников, которые не прошли медосмотр, и при проверке контролирует вопросы соблюдения порядка их прохождения. Па-ранейшаму актуальнымі застаюцца пытанні аховы працы на прадпрыемствах і ў сельгасарганізацыях. Мабільная група райвыканкама сумесна са спецыялістамі іншых зацікаўленых службаў і аб'яднанняў выявілі летась без малога 1500 парушэнняў у сферы аховы працы на аб'ектах усіх форм уласнасці. На пастаянным кантролі мясцовых улад замена ліфтавога абсталявання ў жылым фондзе і будынках сацыяльна-вытворчага прызначэння, а таксама устаноўка сістэм пажарнай аўтаматыкі ў інтэрнатах горада. Мы говорим о тех общежитиях, местах с массовым пребыванием людей, где не закончено на сегодняшний день устройство автоматической сигнализации. Насколько я владею ситуацией, есть объекты, их немало, которые были оборудованы сигнализацией, а на сегодняшний день эта сигнализация не работает. Ну, как минимум 7 общежитий у меня такая информация есть, да? Общежитие, да? Да, вот. На мой взгляд, этот вопрос надо бы было тоже рассмотреть, и в том числе рассмотреть в качестве ответственности руководителей за это положение дел. Зменшылася колькасць жыхароў, якія загінулі ад знешніх прычын на пажарах і вадаёмах, ад атручэння алкаголем і ў дарожна-транспартных здарэннях, а таксама суіцыдаў. Стабільнай застаецца і крымінальная сітуацыя ў горадзе. На вуліцах, у пад'ездах, у розных установах і на вытворчасці устаноўлены сістэмы відэаназірання. І гэты фактар таксама аказвае пэўны станоўчы ўплыў на дысцыпліну дарослых і падлеткаў.
сейчас готовится концепция нового законопроекта о предупреждении насилия в семье. И я так полагаю, что вот те уже следствия, которые мы сегодня видим, да, и суициды, и убийства, это как раз вот причина заложена именно в этом. Поэтому есть такая возможность и здесь у присутствующих, и у тех, кто действительно как бы комплексно работает в этом направлении по профилактике, внести какие-то предложения. Потому что тот факт, что только в год поступает, фиксируется около 2000 преступлений, совершенных в быту, а это, пожалуйста, это есть те же преступления, те же убийства, гибель людей, те же суициды, и только 80% это вот 2000, а 20% мы еще не знаем, что происходит. Поэтому вот в этом направлении по подготовке концепции законопроекта, а инициаторами в данном законопроекте выступает Министерство внутренних дел, ну и, конечно же, вот все опять же в комплексе заинтересованы. Поэтому есть возможность вот поработать в этом направлении и тоже, как бы скажем, видение с места, да, потому что аналитика присутствует, и можно проанализировать каждый случай, посмотреть, что в этом направлении сделать. Выходзячы з дому, хоць дарослы, хоць школьнік, хоча быць упэўненым, што нічога дрэннага з ім не здарыцца ў дарозе на вытворчасці падчас адпачынку. Але разам з тым ніхто не будзе спрачацца, што асабістая і прафесійная дысцыпліна кожнага чалавека дазволіць забяспечыць дысцыпліну ў грамадстве, жыццё і здароўе іншых людзей, ды захаванасць маёмасці дзяржаўнай і асабістай таксама. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. У цэнтры ўвагі дзеці 27 красавіка адбыўся абласны бацькоўскі сход. У гэтым годзе мерапрыемства ўпершыню праводзіцца ў працоўных калектывах у форме адкрытага дыялогу з бацькамі. У маладзечні пляцоўкамі для правядзення сходаў сталі прадпрыемствы «Маладзечна мэбля» і «Маладзечанскія электрычныя сеткі». Работнікі працоўных калектываў атрымалі памяткі і тэматычныя буклеты. У рамках абласнога бацькоўскага сходу раённыя ўлады і дырэктары школ распавялі, як забяспечыць бяспеку дзяцей, знізіць рызыку і гібелі і траўмавання. Псіхолог зрабіў акцэнт на вызначэнне прыкмет у паводзінах дзяцей, якім патрэбна дапамога. Намеснік старшыні райвыканкама Леся Лукоўская патлумачыла, чаму абраны новы фармат правядзення традыцыйнага мерапрыемства и распавяла про его актуальность. Как правило, родительские собрания проводятся на базе учреждений образования. И родители, мы понимаем, что где-то отвлекаем родителей от основной работы, от процесса трудового. И сегодня хотелось бы, чтобы родители услышали нас. Не всегда. Сегодня накануне родительского собрания мы проводили анкетирование. И даже по опросу родителей, вот по опросу того, как по итогам анкетирования, мы можем говорить о том, что только 86% родителей, которые приходят на родительское собрание в учреждение образования. И, как правило, 76% это женщины. Сегодня хотелось бы, чтобы и мужчины услышали, отцы поняли всю ту работу, назовем это так, потому что воспитание детей – это во многом работа, конечно, с любовью, но тем не менее. И чтобы они тоже услышали то, что сегодня хотят сказать им службы, заинтересованные службы, которые функционируют на территории Молодеченского района. У нас сегодня есть на родительском собрании представители ГРОЧС, РОВД, отдел образования, спорта и туризма, комиссии по делам несовершеннолетних. И все специалисты смогут ответить на интересующие вопросы, на то, что волнует наших родителей. В то же время мы рассчитываем и на обратную связь, потому что очень часто, когда это учреждение образования, некоторые, может, и стесняются задавать вопросы директорам школ. А когда это представители районных служб, то возможно, мы рассчитываем на то, что это получится диалог. Диалог, по итогам которого мы продолжим работу для того, чтобы наши дети были в безопасности. Про бяспеку дзяцей у летні перыяд распавёў бацькам прадстаўнік маладзечанскага аддзела па надзвычайных ситуациях и прапанаваў у гульнёвай форме вучыць дзяцей паводзінам у надзвычайных ситуациях. Ну, что это делать обязательно, это, конечно, надо, потому что дети, они воспринимают все самое лучшее, всегда всю информацию в игровой форме, потому что любой же зазубрин, вы сами же помните по школе, что никогда толком не давал. Если ты поймешь или дойдет это, как говорится, до твоего сознания, это останется на всю жизнь. А как убедить родителей? Я думаю, что каждый родитель ответственен за жизнь своего ребенка, и поэтому он должен думать об этом ежедневно. Удзельнікі сходу прыйшлі да высновы, што бяспека дзіцяці мае першараднае значэнне. Па статыстыцы асноўнымі прычынамі трагічных выпадкаў становяцца няведанне правілаў, бестурботнасць дзяцей і бацькоў.
І судаводитель, памятай пра бяспеку. На працягу шэрагу гадоў Беларусі працягвае заставацца актуальным пытанне забеспячэння грамадзян на вадаёмах пры эксплуатацыі маламерных судоў бяспекай. Дзяржаўны нагляд за выкананнем патрабаванняў на водных аб'ектах, нарматыўных прававых актаў, якія рэгламентуюць парадак карыстання базамі для стаянак маламерных судоў, арганізаваны Дзяржаўнай інспекцыяй па маламерных суднах. Як паказвае статыстыка, штраф не самая вялікая плата за ўласную бестурботнасць, яе страшная цана – чалавечае жыццё. На Молодеченском территориальном участке, который в себя включает Молодеченский, Вилейский, Воложенский районы, зарегистрировано 2400 судов. За навигационный период 2017 года было проведено 73 надзорных мероприятия по контролю на воде, в ходе которых было выявлено 94 административных правонарушения. Произошел один инцидент с участием маломерных судов на Вилейском водохранилище. Всего по республике выявлено 2212 административных правонарушений. Произошло 16 аварийных случаев. Погибло 9 человек. С 2000 года по 2017 год на водных объектах страны погибло 1192 человека. З'ехаў на заробкі і не вярнуўся. Маладзечанскі мраус адшукваецца без вестак прапаўшы Свірыда Віктор Аркадьевич, 1955 года нараджэння. Зарэгістраваны па адрасе горад Маладзеч на вуліцы Лебедзеўская, 18. У 1994 годзе мужчына паехаў працаваць у горад Калінінград Расійскай Федэрацыі і да цяперашняга часу яго месцазнаходжання невядома. Міліцыя просіць грамадзян, якія валодаюць інфармацыяй пра зніклага, паведаміць па тэлефонах, паказаных на экране або бліжэйшы аддзел міліцыі. Барацьба з самагонаварэннем. У чарговы раз прадстаўнікі праваахоўных службаў затрымалі самагоншчыка. Як гэта адбылося, мы папрасілі расказаць намесніка начальніка Маладзечанскага РАУС па ідэалагічнай рабоце і кадравым забеспячэнні Владимира Василькова. 27 апреля около 11:30 по полученной оперативной информации сотрудниками Молодеченского РОВД в деревне Вязовец было выявлено организованное производство самогона. В ходе проведения мероприятий по выявлению фактов нарушения антиалкогольного законодательства установлен факт хранения полуфабрикатов для изготовления крепких алкогольных напитков. В ходе осмотра дворовой территории была обнаружена емкость размером более 9000 литров, в которой находилась самогонная брага. Данная емкость была замаскирована под кучей органических удобрений. Самогонная брага была изъята, уничтожена путем выливания. Как правило, это выливание на сельскохозяйственные поля в качестве удобрения. Сотрудниками милиции на данный момент проводится проверка. Зазірнуць за гарызонт. Вядучы майстар сцэны Мінскага абласнога драматычнага тэатра Олег Чэчанеў адзначае 50-гадовы юбілей. Кар'ера артыста пачалася яшчэ ў Мінскім інстытуце культуры, цяпер Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтва. У МДТ з 1993 года за гэты час сыграў больш за 30 роляў, разнапланавых і разнастайных па жанры. У скарбонцы дасягненняў таксама рэжысёрскія працы, здымкі ў кіно і тэлепраектах, перамогі ў міжнародных конкурсах. Запомнилось, наверное, то, что осталось в такой хороший период в жизни молодости, хулиганства, театрального в хорошем смысле слова. И какие-то работы, которые были для меня лично знаковыми, где открывались перспективы какие-то, открывался горизонт, что называется, куда можно было зайти, как говорил мой режиссер, один знакомый, любимый, Виталий Михайлович Барковский. Иногда нужно попытаться заглянуть за горизонт. Хочется в театре увидеть, наверное, то, что бы и развлекало, и то, что их заставляло бы задуматься. То, что делал бы актера немножко, на чуть ступеньку выше в профессиональном плане, способствовало его, как это не звучит, шаблонно, стандартно, его росту. Павіншаваць артыста з юбілеем спяшаюцца калегі па творчаму цэху. Алена Рахмангулова талент вялікага артыста ў Чэчаневе разгледзела яшчэ ў студэнцтве. І вось уже 25 гадоў, падзяляючы адну сцэну, кожны раз дзякуе за талент и стимул отповядать. Где-то на 3-м курсе он, как режиссер, предложил мне помочь ему сделать отрывок «Ящерицы». Это были наши первые шаги на сцене. Очень было волнительно. И тогда я, когда первый раз столкнулась с ним глазами, я поняла, что это талантливый
искрометный человек, которого ждет большое будущее. И теперь, когда мы работаем в театре уже 25 лет, я всегда с благодарностью и с волнением выхожу с ним на сцену, потому что он относится к многим ярким актерам мужского состава. У нас было с ним много работ, и самый значимый спектакль, за который я ему тоже благодарна, это спектакль «Вечер» Дударева. У актеров есть такое, вот большую роль люблю и делаю, а маленькую не хочу. А он великолепен в любую маленькую он согласен сделать, и сделает так, что она еще зазвучит и ярче, чем у кого-то большая. Вот. И еще у него прекрасное качество, то, что вот актер, он другой выходит на сцену и играет себя. А вот ему важен партнер. Он столько тебе дает. Здымачнай групе артыст распавіў, гучных урачыстасцяў з нагоды юбілею ладзіць не будзе. Свят адзначыць у ціхім сямейным коле. Але ад віншаванняў не адмаўляецца, з радасцю прыме іх ад прыхільнікаў творчасці ў сацыяльных сетках. Он полон сил, полон желаний трудиться. Может быть, не всегда все получается, как хочется, но тем не менее я ему хочу пожелать сил, здоровья, вдохновения и новых творческих возможностей. Не абудзецца, вядома, і без спектакля бенефіса ў гонар юбіляра. 3 мая на сцэне Мінскага абласнога драмтэатра гледачам прадставяць нумар 13. Это все, аб чым мы паспелі вам расказаць. Усяго добрага і да сустрэчы.